Кніга паўторанага закону, раздзел 26. Калі ўвойдзеш у зямлю, якую мае даць табе Господ Бог твой, ва ўласнасць і завалодаеш ёю, і абжывешся ў ёй, вазьмі першыні з усіх пладоў на полі, якія збярэш з зямлі тваёй, якую дасць табе Господ Бог твой, ды пакладзі іх у кошык і ідзі на месца, якое Господ Бог твой абярэ, каб прабывала там імя яго. І прыйдзі да святара, які будзе ў тыя дні, і скажы яму: «Абвяшчаю сёння перад Господам Богам тваім, што я ўвайшоў у тую зямлю, якою Господ прысягнуў бацькам нашым, што дасць ён яе нам. І хай возьме святар кошык з рукі тваёй і паставіць на ахвярніку Господа Бога твайго, а ты скажы перад абліччам Господа Бога твайго: Бацька мой быў вандроўны арамеец, прыйшоў аж у Егіпет і качаваў там у невялікай колькасці, а разросся ў народ вялікі, дужы ды незлічона шматлікі. І прыгняталі нас егіпцяне і пераследавалі нас, накладаючы найцяжэйшыя работы. Дык мы ўсклікалі да Господа Бога бацькоў нашых, і ён выслухаў нас і глянуў на ўпакарэнне наша, і работу, і прыцісненне. І вывеў нас Господ з Егіпта рукою магутнаю і плячом узнятым сярод вялікага страху, знакаў і цудаў. І прывёў у гэтае месца, і даў нам гэтую зямлю, што ацякае малаком і мёдам. Вось таму прынёс я першыні пладоў зямлі, якую ты даў мне, Господі. І пакладзі іх перад абліччам Господа, Бога твайго, і пакланіся Господу, Богу твайму. І будзеш цешыцца ва ўсіх даброцях, якія даў Господ Бог твой табе і дому твайму, ты і левіт і чужынец, які пры табе. Калі ў 3 годзе, годзе дзесяціны, аддзеліш усе дзесяціны з усіх пладоў тваіх і аддасі іх левіту і чужынцу і сіраце і ўдаве, каб елі ў брамах тваіх і насычаліся ўдосталь, тады скажаш перад абліччам Господа Бога твайго: «Узяў я з дому свайго тое, што было пасвечана, і даў тое левіту, і чужынцу, і сіраце, і ўдаве, як ты загадаў мне. Я не парушыў загадаў тваіх і не забыўся на волю тваю, не спажываў я іх у жалобе сваёй, не ўзяў нічога з іх, што было нячыстым у чымсьці, не аддзяляў з іх нічога для памерлага. Я слухаў голас Господа Бога майго і зрабіў усё, што загадаў ты мне. Дык глянь са святога прыстанку свайго, з неба, і дабраславі народ твой, Ізраэля, і зямлю, якую ты даў нам, як прысягнуў бацькам нашым, зямлю, што ацякае малаком і мёдам. Сёння загадвае табе Господ Бог твой, каб ты спаўняў прыказанні гэтыя, а таксама законы, і пільнаваўся гэтага, і выконваў іх усім сэрцам тваім, ды ўсёю душою тваёй. Выбраў ты сёння Господа, каб быў ён табе Богам, і каб ты хадзіў дарогамі яго і трымаўся яго пастаноў і прыказанняў, і закону, ды быў паслухмяным волі яго. І Господ выбраў цябе сёння, каб ты быў яму народам выбраным, як ён сказаў табе, і каб ты спаўняў усе прыказанні яго, і тады ўчыніць ён цябе вышэйшым за іншыя народы, якія ён паклікаў да жыцця, каб быў ты народам святым Господа, Бога твайго, як ён сказаў.